Спадарства, сёння дзень роднай мовы і ліцэісты БДУ запрасілі мяне да сябе на канцэрт. Вядома, выступаць аднаму без музыкаў не дужа весела, але у музыкаў не атрымалася. Ну, а вось я наважыўся пайсці. Была не была, паграю сам на домры, паспяваю, тым больш, што там будзе добрая кампанія, там хіба што збіраецца ў афішы я бачыў і Зміцер Вацюшкевіч, і Роман Арлоў, і Ваданосава Кацярына. Ну і вось нагода паглядзець з сярэдзіны, што гэта за вундэркінды, што гэта за ліцэй БДУ. Як пішуць газеты, гурт Рэха ўжо 18 гадоў грае, і спачатку слухачы былі старэйшыя людзі, пасля твае аднагодкі, доўгі час табе здавалася, што вось яны твае аднагодкі, а цяпер ужо ты разумееш, што гэта дзеці. Вось такая рака жыцця. Жыццё ідзе, буяюць яго сілы. Наш цілий тиждень білоруської мови проходив, саме різні імпрези, виступи різних спікерів на білоруську, тому Франк Вечорко вчора виступав. А з яким він докладом виступав? Про адукацію у Білорусі, США і в Європі. Гэта наші інформатики тестять квадрокоптер. Тут вучаться білоруські інформатики? Так. Можна? А який принцип у 3D принтера? І гэта ён бярэ сам друкуе. А туды які матэрыял трэба укладаць у 3D принтер? Што з бульбы зроблена? Гэта пластик. Гэта бульба? Біоразлагаемы. І пластик, так. Біоразлагаемы пластик зроблены з частак нітак ад бульбы, кукурузы. Гэта так. Прывітанне. Вельмі прыемна. Прывітанне. Я здымаю відос, вы не супраць? Мы для газеты. Что вас натхняет писать, спевать? Спевать песни? Мы касаемся белорусской мовы не только на уроках, не только читаем верши, не только расповедаем их потом. Мы не только бачим ее в музеях, мы проводим на ее концерты. За этот тиждень мы проводили на ее 5, мы проводили на ее штольниками. Одной моей я буду литой, одной твоей. Мы станем литой, одной с такой давно знакомой мовой. Мы станем литой, одной твоей моей не складовой. Сябры, вы музыкі якого гурту? Максим Банк. Максим Банк. Я играю на басу. И Паша также. Не, он пишет тексты и... Ну, я пишу тексты, это уже сегодня. Ранее он играл на басу. А я соло-гитарист. Чому ви кажете пробачте? Тому що я зараз розмовляю на тросянці більше. Ось. І я лишу лепш розмовляти на тросянці, тому що це хоча б кавалочок нашої мови. Ось. І не треба зараз просити пробачення, ну, це ж натурально, ну, який би не був носьбіт, він все одно мусить робити які помилки. Тоді пробачте за пробачте. Такі небожчики не роблять помилок. Теперь давай спочатку, хай пройшло доволі часу, щас так і не собрав себе. Зривав меню по чашку вечора, чекав ночами, отключався звичайних справ. Спрашивався тільки мовним часом навіть чаю, призвичаєвся до мовчання твоєго. І що такого надзвичайного знайшов, скажеш ні. Хто тебе чекав і сустракав, коли я був далеко? Кто с тобой жил, як на межі, коли я став чужим? Перше і останнє у коханні не проходить легко. Як би ні було забыть яку, да поможи. Все на руки баб, все на руки баб, все на руки баб. Уши потеряны, кошапытный, а в голове думки не мигания. Колька пісня.
цікавы досвед знаёмства з ліцэем. Гэта такі Хогвартс атрымліваецца. Тут, па словах вучняў, з настаўнікамі адносіны такія досыць вольныя, то бок няма такой гіперапекі. Перад канцэртам я казаў, што ліцэісты яны ўспрымаюцца як дзеці, але паразмаўляўшы з імі, я разумею, што, вядома, гэта такія юныя людзі, але яны ў нечым і такія больш дарослыя. Ты ў нечым вельмі ўжо адукаваны, у нечым такі дасведчаны, а яшчэ там дажываеш свае дзіцячыя гады. Прыемна з такімі людзямі размаўляць, бярэш свой гадзіннік шчырасці, гадзіннік сумленнасці, гадзіннік імпэту да жыцця і яго правяраеш вось па моладзі, па гэтых юнаках, якія яшчэ не паспелі стаць за дужа цынічнымі. Пайду пасля канцэрта вып'ю кавы ў дэпо.